Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие сестры и браты, сегодня в литургии Костела отзначаем третью неделю периоду Адвенту. И эта неделя называется неделей радости, неделей Гаудете. И думаю, что у некоторых из вас выкликав усмешку колер сённяшняга дзення святара, хоць гэты дзень не выкарыстоўваецца толькі 2 разы ў годзе на працягу года, у одну з нядзеляў перад Пасхай Вялікага посту і ў одну з нядзеляў у перыяд Адвенту. Таму сёння ўсё слова, якое пачуем падчас сённяшняй Еўхарыстыі, датычыць радасці. Радасці, якая плыве з нараджэння Хрыста, да якога мы рыхтуемся. Заахвочваю кожнага з нас падчас гэтай святой імшы, якой молімся за ўсю нашу парафію, давяраем і нас усіх, нашы інтэнцыі, тых, каго няма тут, можа, давяраем Божай міласэрнасці, тых, хто адышоў да вечнасці, каб сапраўды ў гэтым часе дзякаваць Богу за радасць быць хрысціянінам. Думаю, што гэтая радасць, яна вельмі глыбокая, таму што плыве сапраўды з сэрца Бога. І сёння таксама падчас гэтай святой імшы павінен быў адбыцца хрост веры маленькай дзяўчынкі трохмесячнай, якая знаходзіцца зараз у цяжкім стане ў шпіталі. Таму заахвочваю таксама памаліцца і ў яе інтэнцыі аб ласцы здароўя. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Марыю, святых і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твой чекає свята нарадження Пана. Дапоможи нам подрихтовать наші серці, каб ми з радостю і схвалюванням святкували таємницю нашого збавлення, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона, тріумфуй, Израиль. Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Єрусаліма. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраіля, пасярод цябе. Ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусаліму: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою у весялосці, як у святочны дзень. Гэта Слово Божие.
Вяликий сярод Тебе, святый Израиля. Вяликий сярод Тебе, святый Израиля. Вось Бог мое збавление на я Господя юся, и бояться не буду. Бо Пан моя моць и моя песня, и Он стал моим збавлением. Вы с радостью будете черпать воду, скрыница взбавления. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Прославляйте Пана, закликайте имя Его на не, и обвящайте сярод народов справы Его. Нагадывайте, что взнеслое имя Его на е. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Спявайте Пану, бо Он учинив великие речи. Обвястите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиона, бо великий сярод Тебе, святый Израиля. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янов. Брати, радуйтеся завсёды ў Пану. Я ще раз кажу, радуйтеся. Лагоднасць вашая няхай будзе вядомая ўсім людям. Пан блізка. Ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І спакой Божы, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя у Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастив мяне, обвящать добрую новину Богим. Аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Ян навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі, што мы павінны рабіць. Ён сказаў ему адказ: хто мае 2 вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі і мытнікі хрысціцца і сказалі яму: настаўнік,
Што мы павінны рабіць? Ён адказаў ім: не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Пыталіся ў яго таксама і жаўнеры, кажучы: а мы што павінны рабіць? Ён адказаў ім: нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольвайцеся сваёю платаю. Калі ж народ чакаў і калі ўсе разважалі ў сваіх сэрцах пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях ягоных. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягоная ў руцэ ягонай, і ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў швіран свой, а мякіну спаліць агнём непагасным. Шмат чаго іншага прапаведаваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу. Гэта слова Пана. Слава Тобі, Христе. Дорогие сестры и браты, сегодня святкуем неделю радости. И думаю, что, если так проанализуем свое жыццё, наверное, может не все, але многим может показаться после такого анализу, что радости нам не хапае. Мне здаецца, что сённяшні свет и клопоты сённяшняга свету, яны забирают у нас радость. Зноў жа, часам некаторыя падзеі, якія адбываюцца, маюць таксама тэндэнцыю забіраць радасць. Можа, якісь непрыемнасці на працы, можа, клопаты ў сям'і, ў сужэнстве. Думаю, што нашмат больш у нас можа быць таго, што пагражае радасці, сапраўднай радасці, пра якую сёння гаворка ў Божым Слове. А так па-сапраўднаму хрысціянства з'яўляецца рэлігіяй радасці. Радасці з таго, што Бог любіць чалавека. І сённяшняе першае чытанне, якое мы чулі з кнігі прарока Сафоніі, пачынаецца такімі словамі: радуйся, дачка Сіёна, трыумфуй, Ізраіль, весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Єрусалема. Бо адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў твайго ворага. Усё гэта прычына да радасці, што нягледзячы на грэх чалавека, нягледзячы на нявернасць чалавека, на працягу стагоддзя ў старым запавеце, пачынаючы ад першароднага граху, вельмі шмат прычынаў да смутку па прычыне гэтага граху і нявернасці чалавека. Ўсё ж такі Бог заклікае нас сёння да радасці. Святы Павел, якога мы чуем у лісце пасланні да філіпянаў, кажа: радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу вам, радуйцеся. І гэта Павел, які з'яўляецца апосталам народаў, які ішоў на місіі, які нёс Хрыста людзям, якія першы раз чулі пра яго, казаў: радуйцеся. І пацвярджэннем таксама гэтага, нават калісьці, памятаю, чытаў такую гісторыю пра вялікага вядомага паэта Данте, які пастукаўся ў адзін з манастыроў, не ведаю, ці да капуцынаў, ці не. І калі брат нейкі там адкрыў яму дзверы, запытаўся: чаго ты хочаш? Ён кажа: я шукаю радасці. Радасці. І думаю, што сёння, таксама калі мы прыходзім у святыню на сустрэчу з Езусам, варта задаць вось гэтае пытанне: ці сапраўды я шукаю радасці? Радасць напаўняе, которая напаўняе, мае магчымасць напаўняць наша жыццё, робіць яго больш яскравым, больш прыгожым. І, канешне, з аднаго боку, вось так як на пачатку я ўзгадваў, што шмат прычынаў да смутку ў нашым жыцці.
Шмат у свеце цярпення, ёсць шмат трагедыі, ёсць шмат розных рэчаў, якія пагражаюць вось гэтай радасці. Але сёння мы прыходзім на сустрэчу з Езусам, які, не гледзячы на грэх чалавека, абяцаў збаўленне, які аддаў сваё жыццё, прыходзячы ў свет, нараджаючыся з жанчыны, пазней памёр і ўваскрос, для таго, каб мы мелі радасць. Для таго, каб гэтую радасць, не гледзячы на тое, што адбываецца вакол нас, каб вось гэтая радасць у нас была. Каб мы станавіліся вось сейбітамі гэтай радасці і Божай надзеі. Сёння чуем у Евангеліі, што да Яна Хрысціцеля прыходзяць розныя катэгорыі людзей. Ад простых, пачынаючы ад простых людзей, якія вось шукалі нечага, шукалі сэнсу жыцця і пыталіся ў яго, што нам рабіць. Ян адказвае, хто мае 2 вопраткі, няхай адну аддасць, хто мае ежу, няхай таксама падзеліцца. Прыходзілі мытнікі, грэшнікі, жаўнеры, таксама адказвалі на свае пытанні, шукалі адказаў на свае пытанні, задавалі вось гэтае пытанне, што нам рабіць, а што нам рабіць. Ян як бы нічога надзвычайнага не казаў там, не ведаю, пасціць там дзень і ноч там, ці маліцца, скажам, лежачы крыжам, ці там пасыпаць галовы попелам, вось, ці на лыса падстрыгчыся, можа, камусьці. Таксама гэтага не казаў. Але сказаў проста, рабіце тое, што вы робіце, сваю працу, але рабіце яе сумленна. Выконвайце свае абавязкі сумленна. Да мытнікаў кажа, што не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Значыць, сабірайце падаткі, але нікога не абманвайце. Да жаўнераў кажа, не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольвайцеся сваёй платай. Вось я не заахвочвае, не заклікае да чагосьці надзвычайна. І думаю, што вось нашае справядлівае жыццё, скажам, калі мы вось прымем сур'ёзна вось гэтыя словы сёння Яна, які спадарожнічае нам на працягу адвенту, яно таксама само ў сабе дае нам радасць, таму што мы ведаем, для чаго мы робім гэта. Мы ведаем, для каго мы хочам вось быць святымі. Мы ведаем, для каго мы павінны быць сумленнымі, зычлівымі, радаснымі, несці вось гэтую радасць, любоў, надзею. Мы ведаем, што Бог нас так вучыць. І калі вось ёсць гэтая гармонія, ёсць свядомасць вось таго, што Бог хоча нашай радасці, то яна будзе распаўсюджвацца праз нас. І сёння таксама вось чуем ад Яна, які прапаведуе, праяўляючы такую пакору сваю, калі пра яго думалі, што ён, можа, Хрыстус, можа, ён Месія. Ён кажа, я вас вадою хрышчу, але пасля мяне прыйдзе той, каму я не годны, недастойны развязаць нават раменьчык на ягоных сандалях. І думаю, што вось таксама нам можа здавацца, што гэта проста вось так сказаць, калі стаіш перад натоўпамі людзей, калі ты зорка, калі цябе слухаюць, развесіўшы вушы, і сказаць, што вось я негодны, бо ёсць хтосьці, хто большы за мяне. І вось гэты прыклад Яна, скажам, вось ягонага жыцця такога, можа, трошкі дзіўнага, таму што памятаем, што жыў у пустыні, харчаваўся там дзікім мёдам і так далей. Вось да яго прыходзілі натоўпы людзей, і ён вучыў іх, мне здаецца, што быць у першую чаргу радаснымі. Вучыў вось не прывязвацца да нічога, а спадзявацца ў першую чаргу на Бога. І вось гэта з'яўляецца прычынай радасці. Калі ты спадзяешся на Бога, калі ты ведаеш, што Бог цябе любіць, што Ён цябе не пакіне нават тады, калі здаецца, што ўсё валіцца, што нічога не мае сэнсу. Калі тваё сэрца
побач з Богам, то Ён таксама сваё сэрца табе паказвае, праяўляе і да цябе усміхаецца. Таму, перажываючы сённяшнюю нядзелю, варта імкнуцца да гэтай вось простай хрысціянскай радасці. І менавіта такім чынам вось абвяшчаць Євангелле. Святы Павел, апостол народаў, вось заклікае нас сёння да радасці. І можа часам бывае так, што мы не заўсёды ведаем адказы на пытанні, якія нуртуюць нашыя сэрцы, ці хтосьці можа сустракаецца з такой ці іншай сітуацыяй, дзе людзі нешта пытаюцца адносна веры, бываюць такія моманты, і мы часам хтосьці прыходзіць да святара і кажа: ну я не ведаў ці не ведала, што адказаць. Але думаю, што вось прыклад нашага жыцця, жыцця напоўненага вось Божай радасцю, ягонай прысутнасцю, можа быць адказам на ўсе пытанні. Няхай ласка Духа Святога нас у гэтым умацоўвае і дапамагае. Амин. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінага, Айца народжана, першого века, Бога ад Бога, святло ад святла, Он для нас, людей, и для нашего избавления, вышел вечного Духа Святого. Желаем так само за нас. И на третий день нас спас. И взошел на небо. Сотейший веки праведный, Его богатство не до конца. Належить поклонение и хвала, який Отца простор, веру Отцу и Святый Троице, для отпущения грехов, життя вічного будучи. Да Бога, які праз Єзуса Христа аказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў Бога, аб'яўленую ў Христе. Цябе просім. Молімся за нашых біскупаў, каб Бог дапамагаў ім ва ўсіх клопатах. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцці, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для сям'і Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся аб ласкі здароўя і хутчэйшым выздараўлення для Таццяны. Цябе просім.
Молімся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы умелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпення ў нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Цябе просім. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди щиро поверили в Тебе и верно виконували Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пана тому, що почує, голос мой мою молитву, сил до мене свое вуха, удей, коли я вокликал, что дам Пану Богу за все Его доброчинствы, я возьму келих звавший и призову имя Пана, что дам Пану Богу за все Его доброчинствы, я возьму келих звавший и призову имя Пана. Огорнули меня смиротные хворобы, покуты пекельные меня спасили. Спустил я пригнеты смутки, тады покликал я имя Пана. Пане, ратуй мою душу. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Дозволь нам, Пане, с отданным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется Евхаристичная таемница, и дай, каб яна здійснила у нас плен Твоего збавлення, праз Христа, Пана нашего. Amen. Пан с вами, И с духом Твоим, угору сердце, узловосили до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна,
каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю прыняўшы цела, выканаў твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Бог Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Чаем свет свою воистину, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога,
уся пашана и хвала, разуще веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего единородного Сына, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам вины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от греху и захованные от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костюла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. З радостью и усмешкой передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоє. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі покликані на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вось хутка. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог наш прыйдзе избавить нас.
Молимся. Просим Тебе, милостивый Боже, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заканаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Дарагія, некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Шчыра дзякуй за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле. Дзякуй таксама усім, хто клапаціўся, запісаў сваіх блізкіх на візіт да хворых з сакраментамі. Гэта таксама для іх магчымасць, каб паспавядацца, прыняць святую камунію. Вось у гэтым часе адвенту, падрыхтоўкі да Божага нараджэння. Таксама хацелася б падзякаваць хору нашай парафіі, які падрыхтаваў акафіст у панядзелак ва ўрачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, прыгожы спеў, набажэнства. Дзякуй вялікі за кожнае дабро і за малітву. Няхай узнагародзіць вас Пан Езус, святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні з 17 снежня распачынаецца другая частка адвенту, якая рыхтуе нас непасрэдна да ўрачыстасці Божага нараджэння. Прыгадаем, што ў нашым касцёле на працягу ўсяго перыяду адвенту, акрамя панядзелкаў, у 6:15 спяваем гадзінка беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пазней у 6:45 таксама удзельнічаем у святой імшы. Нашых дзяцей асабліва запрашаем на раратнюю святую імшу у сераду і суботу. Выключаем тэлефоны. Калі ласка, калі заходзім у касцёл, поўнасцю можам выключыць. Проста гук, калі хтосьці не ўмее, то поўнасцю выключаем, каб пазней не перашкаджаць шанаваць іншых. Вось. Таксама у суботу спадзяёмся, што да дзяцей даедзе святы Мікалай, што снег яму не перашкодзіць, холад таксама, межы і санкцыі таксама абыдзе. Таму будзем чакаць на Мікалая у суботу пасля ранішняй раратняй святой імшы. З 20 снежня у пятніцу пасля вячэрняй святой імшы запрашаем усіх, хто можа, каб падрыхтаваць наш касцёл да свята, упрыгожыць яго. Будуць ужо ёлачкі, будуць розныя упрыгожванні. Сестра Катя, брат Сергей і сёстры вогуле тут разам будзем старацца упрыгожыць нашу святыню. Таму запрашаем, хто хацеў бы прыкласці свае намаганні для таго, каб наш касцёл на свята быў прыгожы. Вось. Таксама у пятніцу распачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі адвентавыя. Будзе іх праводзіць брат Сергей, наш дыякан. Першы раз рэкалекцыі будзе весці як дыякан, таму спадзяемся, што ласка Духа Святога яго напоўніць і нас таксама вось праз яго паслугу абвяшчэння слова таксама будзе напаўняць. Вось праграму рэкалекцый можна прачытаць на дошцы аб'яваў на нашым сайце. Там спецыяльна нічога не змяняецца. Вось таму заахвочваем таксама карыстацца сакраменту споведзі ў гэтым часе. Вядома, зараз у нядзелі, сёння ўжо больш людзей перад святамі і часам я сёння не паспеў усіх паспавядаць. Вось, прыходзьце ў звычайныя дні, тады менш людзей, братоў больш. Зараз дыякан наш Сергей і брат Пробашч Уладзіслаў на рэкалекцыях вось такім францішканскім уікендзе у Ляскоўцы, пра который мы абвяшчалі, брат Андрэй на вёсках. Таму не заўсёды ў нядзелю ёсць магчымасць, таму варта выкарыстаць і рэкалекцыі і буднія дні, каб паспавядацца перад святамі. Вось. Усіх, хто жадае прыняць нашых братоў з пастырскім візітам, абвяшчалі мы, можна запісвацца ў храме ці ў закрыстыі. Вось там ёсць спісак таксама. Заахвочваем зноў жа, вось абвяшчалі мы пра тое, што будзем наведваць хворых. Хтосьці ўжо хворых мы наведалі на мінулым тыдні, але яшчэ людзі прыходзяць, запісваюцца. Калі ласка, таксама звяртайце ўвагу на тое, што мы гаворым. Пачатку адвенту прасілі запісваць
на вось гэтым тыдні мы будзем хадзіць зараз картачкі тыя, каб не згубіліся. Ну, вядома, такія парадкавыя пэўныя рэчы просто трэба слухаць, аб'явы для таго, каб пазней нікому не ствараць клопату. Ну, хоць мы пастараемся да ўсіх дайсці, але гэта такія парадкавыя справы. Вось, у наступную нядзелю нашы валанцёры Карітас і моладзь ФМТАУ запрашаюць наведаць дабрачынны кірмаш, які размесціцца на вуліцы перад уваходам у касцёл. Вось, таму не праходзьце міма. Ёсць яшчэ там розныя такія сувеніры, абвяшчалі ў мінулую нядзелю з Богданова, падрыхтаваныя дзецьмі з прыёмнай сям'і. Вось вялікая, якая выхоўвае 14 дзяцей, ёсць у краме гэтыя, там пячэнькі такія розныя. Вось, таму, калі штосьці застанецца яшчэ, то і наступную нядзелю на кірмашы таксама можна будзе набыць і такім чынам падтрымаць вось тых, хто патрабуе. Таксама бачылі вы скрыню, там стаіць, хто ўжо ўзяў, там паспеў узяць лісткі з імёнамі дзяцей з асаблівасцямі, каб ім дапамагчы, то дзякуй Богу, хто не паспеў, то яшчэ можна там нешта прынесці, пакласці. Нашы валанцёры таксама пастараюцца ўсё раздаць тым людзям, якія патрабуюць, і гэта можа быць там кава, гарбата, сродкі асабістай гігіены, ручнікі, там, ну і іншыя рэчы. Вось, пры выхадзе з касцёла там на століку знаходзіцца прэса, каталіцкія часопісы. Вось, мінулую нядзелю мы пробавалі так раздаць. У гэтую нядзелю вырашылі, што будуць яны там знаходзіцца. Проста бярыце, яшчэ раз паўтараем, што за іх заплачана. Вось, важна, каб дайшлі яны, ну, туды, дзе, можа, будуць патрэбныя, каб хтосьці з нашых блізкіх, можа, хто не можа ісці ў касцёл, мог пачытаць нейкую добрую інфармацыю, ці на працу возьміце, камусьці дайце, ну, проста, каб гэта не ляжала, таму што, ну, шкада паліць пазней тое, што можа прынесці камусьці нейкую карысць, бо Бог карыстаецца таксама вось і такім чынам з нашых якіхсьці ініцыятываў. Вось, мінулую нядзелю мы таксама аб'яўлялі пра тое, што сёння будзем гасціць радыё Марыя. Вось, ёсць яны, паспелі, бо ездзілі таксама да парафіяніна у іншую парафію, наведалі, паспелі, вярнуліся. Вітаю Евгенію Найдовіч, якая з'яўляецца шведскім дырэктарам радыё Марыя у Беларусі, таксама Вольгу, якая вядзе розныя цікавыя праграмы. Вось, сёння пачулі мы Евангелле пра тое, што святы Ян заахвочваў нас дзяліцца тым, што маем, з тымі, хто патрабуе. І, канешне, радыё Марыя таксама патрабуе нашай падтрымкі. Вось, дзякуючы ініцыятыве радыё Марыя у гэтым годзе мы адрэстаўравалі наш касцёл у Хохлаве ўсе разам, і пры дапамозе валанцёраў, падтрымцы радыё Марыя, вось такому асвятленню зноў жа медыйнаму. Вось, добрыя справы, дзякуючы вось радыё Марыя, адбываюцца. Зараз мы хворых таксама наведвалі, людзі кажуць, што вось мы, дзякуй Богу за радыё Марыя, бо мы пастаянна можам яго слухаць, маліцца разам і так далей. Таму вось добрыя справы патрабуюць таксама і не толькі, можа, і духоўнай падтрымкі, але і матэрыяльных якіхсьці ўкладанняў. І вядома, што для таго, каб штосьці добрае існавала, яно павінна мець нейкія фінансавыя сродкі, матэрыяльныя. Таму вось сёння таксама паслухаем Евгенію, якая нам трошкі яшчэ раскажа дадаткова пра радыё Марыя, а пазней, пасля святой імшы, пасля благаслаўлення, пры выхадзе з касцёла можна будзе там крышачку паразмаўляць з дзяўчатамі, пытанні якіясьці задаць, ну і, канешне, скласці ахвяру. Таму заахвочваем да гэта, каб быць шчодрымі для добрых справаў, асабліва ў перыяд адвенту. Евгенія, запрашаем. Пахвалёны Езус Христос. У мяне ўсё ў галаве зараз зблыталася ў тым моманце, калі я яшчэ Тимофея тут убачыла. Тут есть Тимофей, я хочу яму, пакуль не забыла, падзякаваць публічна за тое, што ён адрамантаваў наш тэлеграм-бот. Гэтай штукай мы кіруем радыё Марыя і можам запускаць трансляцыі месц іншаў з касцёлаў, дзе б яны не знаходзіліся. Дык вось гэты хлопчык, ён нам яго вярнуў да жыцця, і гэта неверагодна. Дзякуй, Тимофей. Ну і пра Хохлава, канешне. Вы просто не разумееце значнасць бота гэтага. Это космос.
Ну і пра Хохлава таксама хочацца сказаць, потому што гэта Хохлава нам афарбавала ўсё жыццё Радыё Марыя ў ружовы колер, як у арнату вашага святара сёння, бо мы вельмі пакутавалі цэлы год. Нам было вельмі цяжка з-за таго, што мы там бездомнымі былі, грошы збіралі, не назбіралі, і там ремонты гэтыя, какие-то там, ну, было вельмі ўсё складана, плюс бот паламаўся, і пульт паламаўся, і мікрафон паламаўся, і ўсё паламалася, але Хохлава і вось маладзечаншчына ўся з гэтымі ўспамінамі лета, гэта нешта неверагоднае, што хочацца, аб чым хочацца паўсюль крычаць. Каб вы разумелі, мы вось пра ваш касцёл, пра Хохлава, пра ўсё, што тут у вас вось хорошага, цудоўнага адбываецца, мы гэта распавядаем дальш, чым вы думаеце. Вось пра вас шмат дзе ведаюць уже. І вельмі цёпла на сэрца таксама ад таго, што мы ведаем сакрэты. Дзякуючы Радыё Марыя мы можам такія цудоўныя рэчы узнаваць. Ну вось как бы мы яшчэ узналі сакрэт вашего тубернакулю, альбо вось гэтых крыжовага шляху, альбо чаму там няма стацыі вось той, чаму там пуста, альбо што ў вас за званы, што гэта перасаджанае сэрца літаральна. А где бы мы яшчэ гэта даведаліся? А гэта Радыё Марыя нам дапамагло. То я дзякую Радыё Марыя таксама за гэтую магчымасць. Ну і вяртаючыся ў рэчышча, Радыё Марыя, для тых, хто яшчэ не ведае, як слухаць, я нагадаю, што гэта інтэрнэт-радыё і YouTube-канал. Яго можна глядзець, і мы чакаем вашых падпісак. Нам гэта дапамагае яго развіваць. Вось гэтыя вашы падпісацца на YouTube-канал. Гэта для нас там магчымасць яшчэ там дадатковых, ну, калісьці была магчымасць 6 рублёў зарабляць, ну, можа, штосьці яшчэ прыдумаем. Вось, то падпісвайцесь, калі ласка, спампоўвайце сабе мабільнае прыкладанне. Калі не ведаеце, як гэта зрабіць, мы там з Вольгай будзем стаяць на прыкладніцы касцёла і дапаможам вам. Вольга, дарэчы, моя калега, якая вядзе начныя эфіры, малітоўныя, гэта вам інфармацыя. Тым, хто ноччу не спіць, з серады на чацвер і не ведае, чым заняцца, то можна тэлефанаваць на Радыё Марыя. Там не спяць таксама. Вось пра Волю сёння добрае сказалі слова. Будзем цяпер карыстацца гэтай назвай. Воля, якая ноччу адна. Гэта чалавек, які ноччу адзін сидзіць на пульце мікрафоне, прымае ўсе званкі, і гэта да раніцы. Ну, вось тут Воля ёсць яшчэ. І, ну, яшчэ Вольга вядзе перадачу «Жаночы свет», там, дзе распавядаюць пра жыццё каталічак. Ну, нас з вами, вось жанчыны прыходзяць да яе ў госці і расказваюць, чым яны жывуць. Тое, што можна слухаць на Радыё Марыя. Мужчынскі свет, гэта па-мужчынску праграма, гэта пра мужчынскія ўчынкі ў касцёле. Голас паклікання праграма пра нашых святароў, напэўна, вы яе таксама глядзелі. Ну і малітвы, ўсё ёсць абавязковае, што для нармальнага чалавека трэба. То я вас запрашаю, калі вы яшчэ не знаёмы з радыё. Ну, ўжо пазнаёміцца нарэшце. Яшчэ рыхтуем навагодні фільм. Майце на ўвазе, будзе чарговая серыя ўжо навагодняга фільма для католікаў. Гэта будзе 31 снежня ўвечары, каб вы з вашымі гасцямі, з вашымі салатамі маглі сваё каталіцкае глядзець. Там будуць какие-то спевы, рыхтуюць розныя парафіі. Вось, як і вы рыхтавалі калісьці, не ведаеце, у гэтым годзе удзельнічаеце. Вось, то запрашаю яшчэ на гэта. Ну і напрыканцы цэгла непрыемнага, гэта наше ахвяраванне, бо нам вельмі патрэбныя грошы. У нас там важныя зараз ремонты пульта і тэлефона. Важнае паставіць дзверку паміж намі і габрэйскай абшчынай, бо мы зараз існуем так цікава. Католікі на 4-м паверсе, габрэйская абшчына на 3-м, і калі мы молімся, мы адзін аднаму перашкаджаем. І нам трэба дзверы. Они такія даволі дарагія атрымліваюцца. Ну і штодзённыя нашы выдаткі. Таксама яны хочуць кушаць кожнага дня, таму вот все, што вы нашы такія авоські пакладзеце, усё з радасцю прымем і выкарыстаем на самыя добрыя справы. Вось такая інфармацыя. Дзякуй шчыра за ўвагу, за ваши добрыя вочы і за вашу дапамогу нам, і чакаем новых радыёслухачоў, і старых таксама чакаем. Дзякуй шчыра, хвала Христу. Дзякуй вялікі, Евгений. Я толькі нагадаю, што вось наша касцёла таксама заўсёды па аўторках, калі молімся праз заступніцтва Святога Піо, ёсць трансляцыя праз Радыё Марыя на ўсю Беларусь, вось праз інтэрнэт-радыё. Таксама яны часам падключаюцца да нас да раратніх святых імшаў, я ведаю. Вось таксама можам маліцца тут, а ўся Беларусь ці замежжа таксама праз інтэрнэт злучаецца да супольнай малітвы. Таму это добрая справа і варта яе заўсёды падтрымоўваць, карысная. Няхай Бог вам благаслаўляе і усім жадаю добрага дня, настрою і прыміце благаслаўленне. Пан з вамі. Духом Твоим.
Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie usupokoi Chrysta. Дякуєм Пану Богу. Święty Archaniolie Michale, бережи нас у змаганні, сохрай спокуса от непаста Бога Духа, будь с нам обороною, между войска небесна, моцю